бок яны лібералы лібераламі, але глядзяць на нас зверху ўніз. Ось, то бок тут сітуацыя такая, як палітолог да іх стаўлюся, як, ну, скажем так, да актара, я лічу іх вельмі карыснымі. Ну, калі яны зменяць Пуціна, нам будзе лягчэй, гэта зразумела. І нам будзе лягчэй з імі дамовіцца, але расслабляцца нам не трэба. Ось, я нагадаю, як Лукашенко захапіў уладу ў Беларусі. Гэта яму дапамог зрабіць дэмакрат Ельцын і дэмакрат Чарнамырдзін. Ось, якія прыехалі і там раздавалі свае гаранты падчас рэферэндума. То бок гэта можа адбыцца зноўку. Ось, і добрыя рускія зноўку дапамогуць нам выбраць новага Лукашенко, ось, і зноўку зацыкліцца ўсё. То бок для нас яны карысныя, як для беларусаў, але, ну, трэба глядзець і пільнаваць свае цэлі, свае задачы і разумець, што нават самыя ліберальныя, самыя добрыя расіяне, яны маюць адукацыю, асабліва школьную адукацыю, у такім стылі імперскім. Яны заўсёды будуць глядзець, пакуль ёсць такая адукацыя ў імперскім стылі, яны будуць глядзець на ўсіх суседзяў так звыш уніз.